Мария Габрис-Хейк выступала с сольными концертами у США, Японии, Паўднёвай Кореи, Китае и у краінах Европы. Напярэдадні грала для брэсцкай публікі, а музычны каледж завітала як выкладчык падзяліцца сваім практычным вопытам. Я ведаю, што тутэйшыя студэнты маюць добрую падрыхтоўку і ў брэсцкага каледжа ўвогуле вельмі высокі ўзровень. І мне вельмі прыемна, што ёсць магчымасць папрацаваць з гэтай моладдзю і пазнаёміцца з тутэйшым музычным асяроддзем. Фортепіяна лічыцца каралём музычных інструментаў, бо яно охоплівае весь дыяпазон ад самых нізкіх нот до самых высокіх. Атрымаць парады ад музыканта сусветнага ўзроўню магчымасць унікальная. Мне очень понравился мастер-класс. Получила много полезной информации. Думаю, в будущем это поможет моей карьере. Добре, еще раз. Уваход на майстар-клас свабодны, прыйсці паслухаць маглі ўсе жадаючыя, прычым не толькі студэнты каледжа. Сустрэча стала магчымай дзякуючы падтрымцы польскага консульства, але гэтым міжнародныя культурныя зносіны не абмяжоўваюцца. Мы уже договорились о том, что в городе будет проходить первый международный конкурс юных исполнителей в номинации фортепиано. Он будет проходить раз в 2 года, и нам Генеральное консульство Польши очень в этом помогает. Конкурс атрымаў назву «Ступені класікі». Ён пройдзе сёлета ў красавіку. У міжнародным журы будуць прадстаўнікі Беларусі, Расіі і Польшчы. Чакаецца, што конкурс юных піяністаў стане яшчэ адной важнай культурнай падзеяй у юбілейны для Брэста год. Валенцін Бойка, Роман Філюсіш, тэлерадыёкампанія «Брэст».